Отправиться в необычное путешествие, чтобы спасти принцессу от дракона, предлагают юным жителям и гостям областного центра. Новый спектакль «Цмок, Ох и цудоўная табакерка» перенесет зрителей Гродненского областного драматического театра в сказочный мир, населенный самыми удивительными существами. Подробнее расскажет Кристина Шевелева. «Цмок, Ох і цудоўная табакерка». Незвычайную казку на беларускай мове для юных гледачоў прадставяць на малой сцэне Гродзенскага абласнога драматычнага тэатра. У праграме і вясёлыя танцы, і гучанне народных інструментаў, і рэалістычныя спецэфекты. Усё дзеля таго, каб ні адзін падлетак не засумаваў падчас прагляду. Упершыню у гісторыі Гродзенскага драматычнага тэатра мы для нашых дзетак граем казку на роднай беларускай мове. Я лічу, мы лічым усе, што гэта вельмі важна для захавання і перадачы нацыянальных каштоўнасцей. Асноўная думка, якую закладвае ў казку «Цмок, Ох і цудоўная табакерка» сучасны драматург Янка Хаткевіч, гэта не сілай, а розумам павінен жыць чалавек. У аснове сюжэта прыгоды хлопца Янкі, які разам з чараўніком і катом адправіўся ратаваць прынцэсу ад страшнага цмока. На шляху ён сустрэне шмат цікавых герояў і пройдзе не адно выпрабаванне на дабрыню і кемлівасць. Янка асабістым прыкладам даказвае, што той, хто спачувае чужой бядзе, абавязкова знойдзе шлях да мэты. Нават калі пад рукой ёсць толькі чароўная дудачка і табакерка. Я играю Янку, главного персонажа, который в процессе сказки идет спасать царевну, которую в полон схватил цмок. На самом деле сложно, потому что, ну, я прям не скажу, что я такой же осилок. Может быть, физически чуть-чуть похож, но так. Я, может, не настолько смелый, как он. И это, скорее всего, так. Но благодаря этому, как бы переступая себя, растешь над собой. Цікавы сюжэт і эмацыйную гульню акцёраў дапаўняюць яркія дэкарацыі. Новая пастаноўка аформлена ў стылі стымпанка. Прэм'ера спектакля запланавана на 31 мая, напярэдадні Дня абароны дзяцей. Хрысціна Шавялёва, Уладзіслаў Хаткевіч, тэлерадыёкампанія «Гродна».